Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У Беларусі пачаліся праймерыз. Выбіраюць адзінага кандыдата ад апазіцыі. Чаго чакаць ад гэтага праймерыз, ад выбараў увогуле прэзідэнцкіх 2020 года? І ввогуле, чаго чакаць Беларусі бліжэйшым часам, мы зараз і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта у свой час адзіны кандыдат ад апазіцыі на выбарах 2006 года, экс-кандыдат у прэзідэнты Александр Меленкевич. Добрый день, спадар Александр. Вітаю. Спадар Александр, а давайте адразу мы з вами... Быка за рога. Да, быка за рога, але я хотел сказать крыху іншае. Развеем міфы. Вот мы зараз скажем, адзіны кандыдат ад апазіцыі Александр Меленкевич. Зараз таксама выбіраюць адзінага кандыдата ад апазіцыі. А быў хоць раз у гісторыі сучаснай Беларусі сапраўды адзіны кандыдат ад апазіцыі? Практычна не. Можна лічыць, што Ганчарик быў, таму што Домаш шчыра паабяцаў і зняўся ў 2001 годзе, і фармальна Ганчарик быў. Але большасць людзей адмовілася працаваць на Ганчарика. У тым ліку я был начальнікам штаба ў Домаша, не змог угаварыць людзей працаваць на іншага кандыдата. Таму это так. Я думаю, што адзіны кандыдат у нашых умовах трэба выкарыстоўваць як адзіны ад той групы арганізацый, рухаў, якія хочуць аб'яднацца і прадэманстравалі, што могуць. Ну, такім чынам, вот, то есть у любым выпадку адзіны умоўна, таму што ўсё адно будуць, нават не кажучы ўжо там пра спарынг партнёраў ці кандыдатаў ад улады, нават з дэмакратычнага асяродку ўсё адно будуць кандыдаты, і такім чынам ўсё адно казаць пра ўжо такога глобальна адзінага не выпадае. Шчыра скажу, адзіны патрэбен перш за ўсё, калі аўтарытарная сістэма і няма рэальных выбараў. Вось тут адзіны, нават людзей з рознымі ідэалогіямі, быў бы прыдатны. Таму што гэта паказвае, што, аднак, не гледзячы на розніцу ў падыходах, праграмах, ёсць ідэі, ёсць прынцыпы, каштоўнасці, якія нас аб'ядноўваюць. Вось, таму адзіны ён мусіць быць. А ў дэмакратычнай краіне адзіных увогуле не бывае. Там пэўная група аб'ядноўваецца, калі блізкія каштоўнасці, і яны аб'ядноўваюцца, бо разам яны мацнейшыя, а потым размяркуюць міністэрскія крэслы. Так што гэта справа ўсё ж такі больш для недэмакратычных краінаў. Скажите, а вот вы за гэтымі вот сёлетнімі выбарамі адзінага, за гэтым праймерыз сочыце ўвогуле? Вам цікава яшчэ тое, што адбываецца ў апазіцыі? Трансляцыю прямую не гляджу, просто столькі часу не маю, але сачу, вынікі ведаю пытанні, якія ім задавалі. Ну, мне цікава, таму што я палітызаваная асоба. А як вы успрынялі вот гэты першы скандал, звязаны з праймерыз, гэта не ўключэнне ці там не дапушчэнне да працэдуры Ганны Канапацкай? Я думаю, што гэта права тых людзей, што прымалі рашэнне, на якіх прынцыпах будуць яны там аб'ядноўвацца, і там было вырашана, што будзе кансенсусам прымацца дадатковы чалавек. Фармальна яны паступілі па правілах, але гэта ім, канешне, зашкодзіла. Таму што выглядае так, што вот кагосьці яны спалохаліся, кагосьці не пусцілі, а той прыгожа выглядае, той вот мог бы там і ім дадаць вот цікавасці да іх кампаніі. І тут трэба шукаць кампрамісы, але я не збіраюся быць настаўнікам. Абсалютна это іх унутранае пытанне. Ну, тым не менш, я не пра настаўніцтва, а просто вот ваша, з аднаго боку, чалавека палітычна вопытнага, з другого боку, просто вот як вонкава назіральніка, просто рэакцыя была якая? Ну, пойдзе Ганна Канапацкая асобна. Пойдзе, ну і будзе рабіць, напэўна, сваю кампанію. Хаця я за яе кажу, яна мне пра гэта не паведамляла. Ну, думаю, што яна чалавек амбітны і мае шансы зрабіць пэўную добрую кампанію. Што лепш? Ну, не ведаю, што лепш. Я за тое, каб аб'ядноўвацца. Ведаеце, мы пачалі з таго, што немагчыма ўсіх аб'яднаць, заўсёды будзе хтосьці, хто не захацеў, не змог, выконвае іншую ролю. Вось. Але ўсё ж такі, калі аб'ядналіся, то гэта дадае таму, каго большасць абярэ адзіным. Я скажу, калі мяне абралі, мяне ніхто ж не ведаў там. І адразу пасля кангрэса на наступны дзень чалавека, якога не ведаюць, 14% там замер быў рэйтынг. Потым хутка стаўся 18%. Чаму?
людям хочацца, каб аб'ядналіся. Праблемаў шмат. Калі не аб'ядноўваецца, ідзе в растапырку апазіцыя, она нічога і не вырашыць. А так хоць прадэкляруе, якія ёсць праблемы. Таму аб'яднанне гэта запатрабавана ў грамадстве. І не толькі ў палітызаваным. Зараз шмат размовы гаворкі пра тое, і вот удзельнікі праймерыс кажуць пра тое, што ў нас народнае галасаванне. От калі параўноўваць, як вас абіралі адзіным кандыдатам і як зараз яны абіраюць. Вот такая працэдура вам падаецца больш сучасная, больш дэмакратычная? Інтэрнэт-галасаванне мне падабаецца. Канешне, гэта такое шырокае і зандаж пэўны там рэйтынга і ўплыў адначасова на грамадства, не заангажаваныя ў палітыку беларускую, дэфармаваную палітыку. Але ўсё ж такі ў наш час, там, калі моя кампанія была до 2006, ну так інтэрнэт-галасаванне так лёгка не правядзеш, яшчэ не так даступны быў гэты інтэрнэт. Таму тады такого пытання не стаяла. У нас былі абласныя сходы, на іх галасавалі, і вот падобна як сёння, абіралі таго, хто больш падабаецца, а потым быў кангрэс на 1000 чалавек, дэлегаты ад усёй краіны, калі добра памятаю, з больш чым 80 раёнаў, быў абраны сапраўды легітымны прадстаўнік вот этой групы, што аб'ядналася. Я зараз назіраю за тым, як удзельнікі праймерыс ездзяць па рэгіёнах, па гарадах, і колькі людзей прыходзяць на сустрэчу. І вот там 8 чалавек, 10, там 20 чалавек, 60 чалавек на там вялізны горад, той же самы там Віцебск. Скажите, вот гэта і ёсць узровень нашай апозіцыі? Вот шчыра скажу, абсалютна не засмучаны гэтымі 8 людзьмі, што прыйшлі ў гарадку. Таму што калі палічыць на Віцебск, то у Віцебску нібы многа прыйшло, але калі палічыць прапарцыянальна насельніцтва, то прыйшло менш, чым у гарадку. І ў такім горадзе, як гарадок, 8 чалавек могуць зрабіць нармальную кампанію адзінаму кандыдату. Потым далучаць яшчэ іншых, не ўсе хацелі засведчвацца. Страх ёсць да сённяшняга дня, хаця пакуль рэпрэсій не відаць. Я хочу сказаць, што я нават не чакал, што прэса будзе ўдзяляць такую вялікую увагу гэтаму праймерысу. І гэта добра, што ўдзяляе, таму што вельмі бедная Беларусь на спаборніцтва ідэяў. Нема палітычнай канкурэнцыі, праграмаў, людзей і так далей. І гэта ўсіх засмучае, гэта вообще застойная з'ява. Таму, калі ёсць людзі, якія ідуць у прэзідэнты, дастойныя, недастойныя, хай людзі вырашаюць. Хочуць яны памяняць Лукашэнку на гэтых людзей ці не, это пытанне выбараў, якіх нема. Вось. Але сама вот эта атмасфера, якая сёння ёсць, і дзякуй, што прэса, медыа, электронная асабліва, сеці удзяляюць увагу, гэта важна. Яна паказвае неабходнасць канкурэнцыі. Без канкурэнцыі няма развіцця. Ну, вось нас папраўляюць наши гледачы, слухачы, што ў Віцебскі было не 60 чалавек, а 150, но ўсё ж таки пагадзіцеся, 150 чалавек на колькі ў Віцебску, як мінімум 300 тысяч? Я думаю, 400 ёсць. 400 тысяч, гэта, ну, як бы так, скажем так, даволі скромная лічба. Зараз мы паговорым пра байкотчыкаў. Вот калі раней, скажем, на папярэдніх кампаніях былі цэлыя структуры, альбо партыі, альбо грамадзянскія кампаніі, якія выступалі за байкот, то гэтым разам усе вырашылі ўдзельнічаць у выбарах, але ёсць і байкотчыкі. Той же самы там Владимир Мацкевич і за ім усе, хто стаяць. Аргументы першых: вы сваім удзелам легітымізуеце Лукашэнку, уладу і самі выбары. Аргумент астатніх: мы сваім неудзелам больш легітымізуем выбары гэтыя. Як вы лічыце, ўсё ж такі, якая стратэгія ў дадзеным выпадку? І я адразу падзялю байкот і неудзел. Розныя рэчы. Неудзел я не прыйшоў і угаварыў суседзяў не пайсці. А байкот — гэта вялікая прапаганда, агітацыя за тое, каб не прыйшлі. І у нас ні разу байкотчыкі не зрабілі ніякой сур'ёзнай прапаганды, і яе зрабіць, эту агітацыю, прапаганду за байкот, цяжэй, чым за кандыдата. Просто я лічу, што гэта нереальны сцэнар для сённяшняй Беларусі. Больш таго, гэта забаронена заканадаўствам. І людзі, якія ўдзельнічаюць, яны падстаўляюцца, і не ўсе згодныя это рабіць, тым больш, што ўсё роўна загоняць. Таму я за рэалістычную палітыку.
І байкот, на жаль, немагчымы. Быў бы магчымы, можна было б разважаць, я б сам бы з задавальненнем прадыскутаваў на гэтую тэму. Неудзел таксама не думаю. Улада напіша любыя працэнты, прыйдуць, я не ведаю колькі, але ўсё роўна немала. Таму удзел, з майго пункту гледжання, чаму важны? Таму, каб аднавіць дыскусію пэўную ў грамадстве. Праблемаў вельмі много. Глядзіце, у нас з 2007 года апазіцыя, буду камень у апазіцыю кідаць, да якой належу таксама, не зрабіла ніводнага кангрэса, не арганізавала, не прадыскутавала тэму хаця б незалежнасці. На гэты раз будзе кангрэс, нам кажуць, каб толькі не запозна. Таму што выбары могуць зрабіць раней, і кангрэс уже грае ролі. Але кангрэс будзе, гэта вельмі важна. Мусіць быць пляцоўка для дыскусій. І то, што падключіліся медыа, вяртаемся да гэтага пытання, і тое, што будзе кангрэс і гэтыя сустрэчы, гэта дыскусія ў грамадстве, якое ўлада не арганізуе. Она нам ўсё расказвае, як трэба рабіць, а тут будзе дыскусія знізу. Вельмі важная і карысная ў тым ліку для ўлады, калі яна захоча з гэтым скарыстацца. Александр Кабанов піша нам: не забывайте, что апроч Фейсбуку гэты праймерыс ніхто не асвятляе. Большасць людзей не ведае пра гэтую працэдуру. Ну, насамрэч, калі браць, да прыкладу, нашыя трансляцыі, а мы шмат пра гэта рабілі эфіраў, то яна ідзе і ў Аднакласніках, і ў ВКонтакце, і на канале YouTube. Тым СМІ таксама ёсць розныя, асвятляюць, пачынаючы ад радыё еўрапейскага радыё і радыё Свабоды, нашай Нівы да Тутбаю. Але сапраўды, вот можа быць дэмакратычным актывістам, удзельнікам праймерыс, апроч Фейсбука, выйсці вот на тыя дастаткова стромныя, калі пра нацыянальна свядомых людзей гаварыць, пляцоўкі, як Аднакласнікі і ВКонтакце? Зноў жа, не магу быць такім дарадцам. Я лічу, што ім важна выкарыстоўваць усе магчымасці. І калі яны бачаць, што ў Аднакласніках могуць спрацаваць, трэба хадзіць і туды, бо ў грамадстве ёсць пытанне, куды мы ідзем, якую краіну будуем. Улада тактычна выжывае і не кепска. Увесь час спрабуе штосьці. І як для сябе, як заслугу ставіць звычайна, што у нас стабільнасць. Ну, некаторыя гэта называюць застоем, там, балотам, чым заўгодна. Але куды мы ідзем, якую дзяржаву будуем, якую эканоміку, з кім мы супрацоўнічаем, да сённяшняга дня ніхто не ведае. І вось тут вялікае поле для гэтых дэмакратычных кандыдатаў, таму што яны могуць прадставіць сваё бачанне будучай Беларусі. Гэтага не хапае. Людзям думаючым, я не кажу, што ўсе ў нас такія актыўныя палітыцы. Кожны разумее, што рэальнага спаборніцтва, вяртаемся, няма, таму не ўсім цікава. Але добра, што нават такая колькасць сёння адгукаецца. Што тычыцца ў прэсе, ну, я не ведаю, я вот чытаў нашу Ніву, там вялікія рэпартажы былі, на Свабодзе чытаў, па-мойму, там таксама адлюстроўваецца. Ці хопіць запалу медыям, ці будзе цікава ім самім, я не ведаю. Але добра, што гэтая дыскусія ёсць. Ну, цікавасць медыа залежыць ад таго, якія нагоды для гэтай цікавасці даюць самі удзельнікі праймерыс. Вот, дарэчы, цікавае пытанне. Самі вы, Александр, каго падтрымліваеце на праймерыс, пытаюцца? Ну, натуральна было б сказаць, што я вот Губарэвіча, таму што ён пасля мяне застаўся ў руху за свабоду. Я так не скажу, таму што мне многія сімпатычныя, і я ведаю гэтых людзей. Я Павла Северинца вельмі даўно знаю, вельмі паважаю. Я не хочу ўмешвацца сваёй там асобай і казаць, што галасуйце за гэтага, за таго. Я ўдзячны ў тым, што яны удзельнічаюць у справе, якая сведчыць пра іх адказнасць. Вот слова адказнасць вельмі важнае. Калі ты адказны, ты мусіш працаваць на яднанне, на кансалідацыю, і калі будзе адзіны, і на яго будуць працаваць з розных груп людзі. Вот это сведчыць пра тое, што у нас ёсць група адказных палітыкаў. Да, не вельмі вядомых, да, не вельмі раскручаных. А што ў нашай сістэме можна раскруціцца? У нас у тэлевізоры толькі адзін палітык. Нават міністры вот зараз з'яўляюцца, і то здзіўляюцца людзі. Глядзі ты, міністр выступае. Звычайна за ўсіх адзін. І гэта сумна, гэта нецікава. І таму і развіцця мы не бачым. Ось. І я рады, што вот распачынаецца пэўнае палітычнае жыццё вот на гэты час, трэба з яго скарыстацца. Спадар Александр, вы не забывайте, что вы уже не политик,
Вы ў лепшым выпадку грамадскі дзеяч. Смелей наперад. Да, грамадскі дзеяч, а то, можа быць, лепш нават, я б сказаў зараз, асветнік. Таму ваше меркаванне цікавае, не бойцеся некага па палітычных такіх меркаваннях пакрыўдзіць. Я вярнуся да адзінага. Вы сказалі, што вельмі добра, калі адзіны, там, супольны, вот план пэўнай часткі дэмакратычных структур выбраць адзінага. І ёсць план Статкевіча. 30 кандыдатаў пратэста Статкевіча. Такая вот растапырка. Як вы... І таксама пытаюцца ў нас нашы гледачы. Як вы ставіцеся да гэтага плана пратэстаў на 30 кандыдатаў? Да Статкевіча я стаўлюся добра, да ідэі кепска. Я лічу, што гэта перашкаджае кансалідацыі, якую хочуць прадэманстраваць людзі, што абіраюць адзінага. Гэта як пародыя можа выглядаць, што вот мы можам навылучаць столькі. Гэта як так падсцібацца над сістэмай можна. Але ведаеце, мяне больш за ўсё цікавіць. Вот нават не іх спаборніцтва, не адзіны, не тая праграма, ці аб'яднаюцца, ці не. Мяне цікавіць у грамадстве ў нашым пасля гэтых выбараў. Будзе больш праеўрапейскіх, прадэмакратычных настрояў, будзе больш веры ў сябе ці не. Калі менш, то лепш увогуле не хадзіць на выбары. Мне цікавіць грамадства, таму што выбары мы не выйграем з вядомых прычынаў, бо не лічаць галасы. Але грамадства цікавіць, бо я хочу, каб яно развівалася нават у такіх умовах, дзе это цяжка. І вот гэта адна рэч. А другая, я калі кажу пра адказнасць, кансалідацыя – это адзін з чыннікаў, а другое, я просто заклікаю кандыдату, які, кандыдата маю надзею адзінага, каб ён разумеў, што калі ён будзе выводзіць людзей на вуліцу, якая суперадказнасць у яго, таму што правакацыі могуць знішчыць там не толькі кампанію, могуць не толькі пасварыць нас з Еўропай, але і дапамагчы Расіі павялічыць свой уплыў тут. Правакацыі такія былі, мы ўжо пра іх много разоў гаварылі. Вось, адказнасць за вуліцу велізарная, таму што выводзіш, па-першае, мусіш мець дружыны, каб такие нейтралізаваць правакацыі, калі гэта удасца, трэба спрабаваць, і па-другое, бараніць людзей, якіх заклікаеш выйсці, таму што несеш такую адказнасць. Таму я заклікаю іх да гэтага. Кансалідацыя так, вуліца абсалютна магчыма, калі яна добра арганізаваная, і ты можаш прадухіліць небяспечныя рэчы з боку агрэсіўнага суседа. Вы кажаце пра тое, што можна перадухіліць, скажем так, правакацыі. Да, сапраўды можна. А правакацыі з боку міліцыянтаў у цывільным, іх зараз вельмі шмат. І шмат такіх, якіх не пазнаеш. Яны больш падобныя на гопнікаў з шабаноў, чым на міліцыянтаў у цывільным. Вот як з імі быць? Вот як супраць гэтых правакацый? А потым табе выставяць, што «А гэта быў супрацоўнік у цывільным». Калі супрацоўнік у цывільным пачне біць другого супрацоўніка ў цывільным, каб справакаваць, калі ён пачне біць шкло у рэзідэнцыі прэзідэнта, то яго этого супрацоўніка таксама трэба здаваць міліцыі. Просто трэба прадэманстраваць, што мы падрыхтаваныя. І, канешне, гэта складана. Нема зброі такой ідэальнай, якая спрацуе заўсёды. Таму я лічу, што просто калі ведаеш, значыцца ты ўзброены, і трэба падрыхтавацца. Для мяне 10-й год гэта правакацыя беларускіх спецслужбаў з расійскім следам. Вот я так это характарызую. І маю падставы так казаць. І казаў пра гэта і не адзін, дарэчы, і Кастусёў казаў. За паўгады да гэтага, што будзе правакацыя, мы не ведалі, якая. Таму я зараз не хочу ставіць штампы, што там ёсць агенты ў апазіцыі, яны там это ўсё робяць. Канспіралогіяй не буду, не маю права займацца. Але папярэдзіць аб тым, што гэта магчыма, гэта мой абавязак. Вы казалі пра тое, што вуліца гэта, ў прынцыпе, добрая справа, калі добра арганізаваная. І калі няма дэмакратыі. Да. Вуліца – это нормально, абсолютно. Да. Але я пра плошчу. Я быў на плошчы 2006-го, я быў на плошчы 2010-го, як журналіст. Скажыце, вот з дапамогай плошчы можна што-небудзь змяніць у нашай краіне? Я буду казаць пра 2006 год. Для нас гэта плошча была не спосаб захапіць уладу, таму што мы не кідаліся на рэзідэнцыі і стрымлівалі паход па горадзе, бо ведалі, што кепска скончыцца і для людзей, і для Беларусі. А мы выйшлі, каб сказаць, што мы не хочам жыць па такіх правілах. Мы хочам іншыя Беларусі. У нас быў лозунг, дарэчы, які пройгрышны з пункту гледжання заваявання галасоў. Это была свабода, праўда, справядлівасць.
нават калі выбары былі бы ў суседняй Польшчы ці ў Чэхіі, то на такі лозунг большасць бы людзей не прагаласавала. Там мусіць быць сацыяльнае пытанне. Але мы выйшлі проста для таго, каб кансалідаваць людзей прабеларускіх, праеўрапейскіх, прадэмакратычных, якія хочуць жыць па еўрапейскім стандартам у незалежнай краіне, но і моладзь стварыла цуд, таму што я вот скажу класную рэч, што вот вынік самы галоўны для мяне 2006 года. Калі мяне абралі і пачалі запрашаць прэзідэнты, прэм'еры, усюды ездзіл і ўсё прадстаўлял вот эту вот дэмакратычную аб'яднаную Беларусь, то абсалютна кожны задаваў пытанне: а беларусы хочуць жыць у свабодзе? А беларусы хочуць жыць па-еўрапейску, у дэмакратыі. Можа, ім не трэба, можа, яны і па-руску хочуць размаўляць, а не па-беларуску. Цяжка было адказваць на гэта пытанне. Пасля плошчы ніводзін лідар, ніводзін краіны на сустрэчы са мною, якіх было таксама шмат, не задавалі больш гэта пытанне. І гэты вынік міжнародны, ён вельмі вялікі. І людзі ўсё ж таки паказалі, што ў нас ёсць годнасць, і мы выйшлі. Але гэта не быў переворот, переворот не так робіцца. Мы не хацелі переворота ў такім вот крывавым сэнсе. Рэвалюцыі ўвогуле, вот, пачынаючы з французскай праз кастрычніцкую. Гэта такі боль, што адкідваюць людзей. Мне бліжэй эвалюцыя, але вуліца, калі няма свабоды, часта адыгрывае велізарную ролю, ну, і мы мусім і гэтым карыстацца. Калі вот глядзець на тое, што адбываецца, я зноў вярнуся да праймерыс, але з такой меркантыльнай, палітычнай, вот, ну, просто рэал-палітык, скажем, як это называется. Сама трэба. Да, таксама. Вот глядзім, як галасуюць зараз на гэтых праймерс. Большасць атрымлівае Севярынец Павел. Стане, да прыкладу, Павел Севярынец адзіным. І што далей? Па-першае, за ім, над ім вісіць 60 неадседжаных сутак. Улада захоча пасадзіць яго на гэтыя 60 сутак, і кампанія закончылася. Вот стратэгія, вот калі так вот чыста рэалістычна глядзець на это, вот што дасць апазіцыі абранне адзіным Севярынца, калі яго ў любы момант можна сняць з дыстанцыі? Што далей? Сапраўды такая небяспека ёсць. Больш за то, я думаю, такі сцэнар рэальны, што адзінага, асабліва калі ў яго рэйтынг пачне значна падвышацца, не будзе зарэгістраваны. Ну, я не ведаю, ці выйдуць у нас десяткі тысячаў бараніць адзінага кандыдата, пэўна, не. Дай Бог, чтоб я памыляўся. Але так, ну, гэта рызыка ёсць. А як без рызыкі ў такой палітыцы? Напэўна, так. Я не ведаю, што яны прадугледжваюць, ці ў іх і будзе дублёр, які зойме другое месца, ці ў іх толькі пратэсты. Мне сказаць цяжка. Гэта пытанне хутчэй да лідараў, якія ўдзельнічаюць у гэтым спаборніцтве. Дарэчы, вось у нас пытаюцца, як вы лічыце, вуліца гэта толькі Мінск, ці па ўсіх рэгіёнах трэба ствараць масавасць, выхады на вуліцу, як гэта было падчас пратэстаў антыдармаедскіх? Я лічу, што як і ў 2006 і ў 2010 вуліцу, канешне, трэба рабіць у Менску, толькі тут ёсць шанец на шматлікую вуліцу і даязджаць сюды. Калі гэта... Але, ведаеце, у мяне такое яшчэ непапулярная ёсць думка, што калі лідары, якія абяруць сярод сябе першага, адчуваюць, што на вуліцу выйдзе мала людзей, я б не заклікаў на вуліцу. Таму што мала людей – гэта дыскрэдытацыя і дэмакратыі, і гэтых лідараў, і тых ідэяў, якія яны прапагандуюць, куды заклікаюць. Таму слабая вуліца – гэта вот для Салавьёва сюжет паказаць, ну вот, жменька там выйшла і бунтуе. Конечно, это нелёгка ацаніць, но я яшчэ раз да адказнасці вяртаюся. Таму што не проста прыгожа выйсці вось і штосьці задэклараваць, а трэба ведаць вынік на перспектыву стратэгічны. У Лукашэнкі няма стратэгіі, но у апазіцыі павінна быць стратэгія. Узмацненне прабеларускіх, праеўрапейскіх настрояў. Вот такая стратэгія, лічу, самая важная. Вы добра ведаеце ўсю нашу кухню, назовем это так, апазіцыйную і гэтак далей. Шмат хто зараз піша, што, ну, выберуць, да прыкладу, адзінага. Неважна, хто ім там стане зараз на сённяшні дзень, там Севярынец, Губарэвіч, там ці Янукевіч, а ўсе астатнія скажуць: ну, малацы, выбралі, зараз ты давай шпар, а мы тоже маем свои амбіцыі, мы пойдзем сваім шляхам і тоже пададзім заявкі. Як вы лічыце, наколькі гэта рэальна в сённяшніх умовах? Я думаю, што гэта будзе палітычная смерць для людзей, якія далі слова не зрабілі. Я падумаў пра іншае, вот, а яны аберуць адзінага, а што б потым з гэтым адзіным рабіць?
Вот так было і ў выбарах, калі мяне абралі адзіным. Спачатку ўсе казалі, мы такую класную працу зрабілі, столькі людзей нас падтрымала, такі дух быў хорошы. Настрой, нягледзячы на тое, што мы не змянілі сітуацыю, але ўсё ж такі, такое мы казалі тады, рэвалюцыя годнасці. А потым, што зрабіць вот з тым, кого мы абралі, ён раскруціўся, а мы ж все працавалі. І спачатку мяне падтрымлівалі, казалі, трэба захаваць гэтую кааліцыю, ты будзеш лідарам, да, так далей. Але праз паўгады лідары сказалі, што знаеш, ну мы ж таксама лідары. І нам таксама хочется. І тады, памятаеце, у 2007 годзе адмовіліся ад лідара і вырашылі, што па чарзе ратацыя будзе і будуць лідары. І я шчыра разумеў, што не таму, што вот мне хацелася самазахавацца і там ездзіць па еўрапейскіх начальніках. Я шчыра выступіў і сказаў, паслухайце, калі я не адпавядаю, давайте берем іншага. Это нормально. Но без лідара в аўтарытарнай краіне, як без кансалідацыі, у нас нічога не атрымаецца. Мы людзям не будзем цікавы, а не то, што сілу уяўляць. Ну і вот мне цікава, што будзе далей. Ну гэта, можа, я задалёка забегаю, але вот я шчыра, я думаю пра што будзе з грамадствам з Беларусю дзень пасля. Ну так, сапраўды, вот цікава, вот сёння я пабыў лідарам нацыі, заўтра ты, паслязаўтра там трэці, а потым ізноў... Нікому не крыўдна. Ну, нікому не крыўдна, але людзям як не заблытацца, так хто ў нас сёння адзіны? Складана, у палітыцы амбіцыі мусяць быць. І хочацца і табе быць першай асобай, і ў сябе в арганізацыі, у такім аб'яднанні. Гэта нелёгка. Сама ахвярнасць пэўная павінна быць. Ну, давайте, можа, сначала зробім незалежную Беларусь і справедливыя вольныя выбары, а потом уже будем змагацца ў парламентах. Вот такі падыход добры. А людзі кажуць, ой, а невядома, калі будзе, а я сёння хочу. І так да, толькі як это зрабіць, свабодныя выбары. Дарэчы, вот цікавую фразу сказала ідэолог на той же самай сустрэчы ў Горках, калі яе спыталі, ну раз вы прыйшлі на сустрэчу... У гарадку, да. А чаму вы не прагаласавалі? Яна кажа, ну, а яны тут усе кажуць там пра свабодныя выбары, вярніце свабодныя выбары, а мы тут людзі простыя. Нам тут этих выбары там свабодныя, несвабодныя. Нам, каб яны пра рэчы нам зразумелыя і блізкія гаварылі. Вот на ваш погляд, здольныя улавіць гэтую жылку нашыя сённяшнія лідары, каб прыйсці да народа з тым, што яны хочуць пачуць. Не да то актыва, да якога яны зараз прыходзяць і якому гавораць пра выбары і ім ківаюць, кажуць да, а да людзей, каб яны прыйшлі на стадыён, як у 94-м годзе Лукашенко, на стадыён, і сказаў стадыёну тое, што стадыён хацеў пачуць. У 5 сказах. Да. Это можна вельмі каротка. Я думаю, што вот гэта ёсць якраз недахоп той кампаніі, якая зараз па выбару адзінага ад аб'яднанай апазіцыі. Таму што, і я гаварыў некаторым хлопцам, дзяўчынам яшчэ не паспел, што вельмі важна звярнуцца да людзей і ў некалькі тезісах выказаць, якую Беларусь вы хочаце. Расказваць ім, што Лукашенко кепскі, што ў нас няма выбараў, а што ў нас няма дэмакраты, а людзей кідаюць па турмах студэнтаў з універсітэтаў. Хто хацеў, той даўно ведае, но это не цікава. Людзі ўсе пытаюцца, што мы будуем, як будуем, адкуль рэсурсы, хто нам дапаможа, як мы без нафты і газа танных і так далей. І гэтага адказу няма, а мы хочам, каб толькі дзякуючы, што наш твар убачылі, галасавалі ў інтэрнэце шырока. Вот гэта спазненне, значнае спазненне гэтай групы, все ж такі, калі яны і погляды ў іх адносна блізкія, некалькі тэзісаў, што рабіць з Беларусю, а чым мы будзем лепшыя? Адказу на гэта няма. Гэта зменшае іх шансы ў галасаванні праз інтэрнэт. Ну так, сапраўды, вот зараз спытацца, а вот што вы... Ці ёсць у вас... Я вот даже спытаўся, учора у мяне была ў гасцях Ольга Мікалайчык, будучы, так сказать, кандыдат, магчымы ад Статкевіча. Кажу, а праграма ў цябе ёсць? Вот з чым ты пойдзеш да людзей? Я кажу, спачатку трэба зарэгістраваць ініцыятыўную групу, потым мы там праграму напішам. Ці это сур'ёзны падыход? Я думаю, несур'ёзна. Уся апазіцыя, нават тая, што не далучылася, нават з Сергеем Калякінам, якога паважаю, працаваў разам. І можна было напісаць, што апазіцыя і аб'яднаўшаяся, і не аб'яднаўшаяся хоча будаваць. Это можна. І не толькі на выбарах зацыклівацца, бо простаму чалавеку даўно не ясна, а што выбары могуць змяніць у гэтай краіне. Ну, выбары прэзідэнта так, а далей увогуле ніякога значэння, хоць адмяняе это. Таму пытанне, это вісіць пытанне, а на яго няма адказу. Безумоўна, гэта слабы момант у апазіцыі, якая збіраецца ісці. Запозна, можа быць.
Да, і от, да прыкладу, калі ўзяць вас, вы ж ўсё ж такі працавалі, былі выкладчыкам, былі намеснікам старшыні гарвыканкама, мелі вопыт працы. Я зараз пра сучасных вот палітычных лідараў шмат пішуць в інтэрнэце. Ну куды яны лезуць адразу ў прэзідэнты? Ніякага вопыта працы, нічым не кіравалі, ніякім заводам, нічога не зрабілі. Ну палітычнай структурай з 3,5 чалавек і ўсё. Гэта аргумент ці не? Гэта вельмі сур'ёзны аргумент. Толькі тут я буду бараніць апазіцыю. Я скажу так. У Украіне створаны такія умовы, што калі ты у яўнай палітычнай апазіцыі кіруеш партыяй апазіцыйнай, або грамадская арганізацыя актыўнай палітычнай дзейнасці, то ты не маеш шансаў на работу нават у прыватных фірмах. І гэта вядома. Звальняюць людзей, намікаюць, што трэба пазбавіцца і так далее. І чалавеку наканавана сядзець у сваёй арганізацыі, у сваёй партыі. Партыі маюць мала грошай натуральна, таму што калі бізнесмен якісьці дасць партыі грошы, ён будзе знішчаны, гэты бізнесмен. Таму я хочу сказаць, што проста сітуацыя ў краіне, где держава не фінансуе партыйныя арганізацыі, так як у цывілізаваным свеце, калі ты ў парламенце прадстаўлены, у цябе ёсць падтрымка на твою дзейнасць, рэальная такая дзяржаўная падтрымка. І гэтага няма, і проста то гета, у якім сеці пазіцыя. Да, можна сказаць, она сама часткова вінавата, але збольшага сама сістэма засадзіла туды. І яшчэ раз хочу сказаць, што гэта віна ўлады, але гэта вялікая беда ўлады. Улада ніколі не будзе эфектыўнай, калі не будзе рэальная апазіцыя. У прыродзе воўк бегае, каб тое, што хварэе, як санітар забіраць. І без канкурэнцыі, без дыскусіі у парламенце. Зноў абралі парламент, дзе няма ніводнага апазіцыянера. Памылка ўлады абсалютна ёй шкодзіць. Ладно, там нам таксама, но ўжо мы прызвычаіліся. Вот гэта мяне турбуе вельмі. То есть няма ва ўладзе людзей, якія скажуць Александру Лукашенку, трэба, гэта патрэбна нам для развіцця. Ну вот тут ёсць праблема. Калі ты ў апазіцыі, ты беспрацоўны з пункту гледжання вот дзяржаўнай установы або нават бізнеса. Мусіш сидзець толькі ў сваёй арганізацыі. Пытаюцца у вас, ці будете вы нейкім чынам удзельнічаць у гэтай выбарчай кампаніі? Можа быць, у складзе ініцыятыўнай групы каго-нибудь з патэнцыйных кандыдатаў? Я думаю, што гэта не моя роля у падтрымцы якога-то кандыдата. Кансультантам я магу быць. Вот і зараз мы гаворым пра важныя рэчы і парады даем. Ось. Я заняўся адукацыйнай палітыкай, некалькі гадоў займаюся стварэннем такога віртуальнага універсітэта, дзе можна атрымліваць еўрапейскія веды і дыпломы праз інтэрнэт. Для Беларусі гэта вельмі актуальна, мне это так цікава, гэта маё роднае. І шчыра скажам, у Беларусі ведь не толькі праблема там расійскай агрэсіўных медыяў, якія тут змагаюцца за рускі мір там ці адсутнасці дэмакратыі. У Беларусі каласальнейшая праблема дамінацыі Расіі ў культуры і адукацыі. І вот гэта таксама палітычная справа выбудаваць сістэму, якая будзе даваць еўрапейскія веды для беларусаў, што яшчэ не з'ехалі. Шкада, што так много з'язджае. На заканчэнне вельмі важнае вот пра тое, што а што далей. Зараз і той же самы Статкевіч, і той же самы Севярынец кажуць пра пратэсты. Вулічныя акцыі пратэсту. Севярынец кажа, што вось ад моманту пачатку афіцыйнага выбарчай кампаніі там ледзь не штодзень там пратэсты, убірайце Ярмошыну, Лукашенко там сыходзь не ўдзельнічае ў выбарах і гэтак далей, аж да плошчы на дзень выбараў. Але што мы маем сёння? Вот эканамічная сітуацыя, гэтыя праблемы з энергарэсурсамі, нафтай, эксперты прадказваюць пагаршэнне эканамічнага становішча, ціск з боку Расіі з гэтымі дарожнымі картамі і гэтак далей. У гэтых умовах якая магчымая рэакцыя улады на вулічныя акцыі пратэсту? Улада будзе жорстка спрабаваць абмежаваць гэта з мінімальнымі парушэннямі закону, таму што для ўлады вельмі важны дыялог з Еўропаю, але калі ўлада захістаецца, то і на Еўропу азірацца не будуць. Гэта так. Я б на месцы апазіцыі вельмі асцярожна дэклараваў, што мы па кожнаму поводу лёгка выведзем людзей. Спачатку іх трэба хоць трошачкі разагрэць, змабілізаваць, ну тое, што мы казалі. Сорамна вывозіць мала. Гэта кажа яшчэ раз, што мы непапулярныя. Гэта не трэба беларусам, што мы не адлюстроўваем іх настроі і тое, да чаго яны імкнуцца.
прадэклараваў, мусіш выконваць. І таму я б гэтага не рабіў. Плошчу, как мы арганізоўвалі, ездзілі па выступах і казалі, вот будзе дзень, калі анансуюць першыя вынікі выбараў. Выйдзеце на плошчу, каб бараніць сябе. Не нас, сябе, а бараніць годнасць. І гэта рыхтавалася доўгай працай, месяцамі паездак. Я б не спяшаўся, бо яны самі сябе могуць падставіць. Калі іх заклікі не дзейнічаюць, то і потым яшчэ цяжэй заклікаць людзей на вуліцу. Вуліца – это сур'ёзна. Таму я лічу, што узважанасць, калектыўныя рашэнні і адказнасць. Вельмі важныя рысы вот зараз для іх, таму што ўвага на іх вялікая. Вот вы правильно вельмі адзначылі, што калі не будете ўпэўнены, што выйдзе дастаткова шмат людзей, лепей не заклікаць. Мы возьмем апошнія акцыі у падтрымку незалежнасці і суверэнітэту, якія, в прынцыпе, галоўным агітатарам выйсці быў Павел Севярынец. Выйшла 1000, 2000 чалавек. Ці шмат гэта, ці не шмат. І потым мы казалі, шмат хто казаў Павлу, на наступны дзень не трэба. Хопіць, вот столько ты ж бачыш, што не выходзяць десяткі тысяч. Ён ще адно павёў. Ці прыслухаюцца? Заслуга Паўла вельмі вялікая, што ён падняў гэты голас, і все ж таки выйшлі гэтыя людзі. І ім вялікая падзяка. Таму што Лукашенко там у Маскве змагаўся, як он это лічыць, за сваю ўладу, там, за тое, каб адстаяць суверэнітэт і так далей. І добра, што ён на гэтым этапе партнёр нам у абароне незалежнасці. Але без грамадскай падтрымкі это не цікава было. Выйшла, колькі выйшла. Ведаеце, яшчэ ёсць велізарны страх і безвер'е, што гэта штосьці дасць, што ад іх штосьці залежыць. Страх абрунтаваны. Столькі выпадкаў было. Таму мець надзею, што много людзей выйдзе, тым больш на недазволеную легальна дэманстрацыю цяжка. Я хочу сказаць, што гэта вельмі такое гнуткае пытанне. Нельга даць рэцэпты на ўсе выпадкі. Бывае, што і 5 чалавек выйдзе, і гэта адыгрывае ролю ў гісторыі. Мы гэта знаем. Таму я не хочу быць такім пророкам, які будзе зараз тут расказваць, што вот мы так, а вы так. Не, просто я лічу, што яны самі разумныя людзі, дасведчаныя ўжо. І заклікаю іх да супольных рашэнняў, якія не зашкодзяць заўтрашняму дню. Думайце пра тое, якой будзе Беларусь, дзякуючы вашай працы ў тым ліку на дзень пасля выбараў. Ці яна будзе лепшай, больш дэмакратычнай і больш верыць у сябе. Дзякуй вялікі. Александр Меленкевич, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас. Дзякуй.